Самый знакомитый концертный пляц улицы Беларуси Витебскому летнему амфитеатру сёлета исполняется 30 год. Яшчэ ў 1973-м у проекте планавання забудовы Витебска территория, где зараз находится амфитеатр, была зарезервована под стварение грамадско-культурного объекта. И только у 80-х, дякуючы тому, что Витебск сустракал первый всесоюзный фестиваль польской песни, вызначыліся, что это будет концертная зала под открытым небом. Ад эскізу на паперы до урачыстага открытия прошло несколько месяцев. У историю окунулся Виктор Пралич. Гэтыя архіўныя кадры будаўніцтва летняга амфітэатра адносяцца да 1988 года. Сцэны і глядзельная зала – самыя вялікія пад адкрытым небам. На іх узвядзенне будаўнікам адвялі некалькі месяцаў і майстры не падвялі, а ў якасці ўзнагароды – першы канцэрт у 5000-най зале ў іх гонар. Потым тут гучалі акорды ўсесаюзнага фестывалю польскай песні, на змену якому ў 1992 годзе прыйшоў славянскі базар. З той пары кожны ліпень на сцэну выходзілі любімыя мільёнамі зоркі, удзячныя гледачы нават у дождж, хаваючыся пад парасонамі, адорвалі іх аплодысментамі. І вось да 15-годзе славянскага базару над летнім амфітэатрам вырашана было ўзвесці дах. Задача стаяла непростая, але архітэктарам і будаўнікам яна аказалася пад сілу. Анатоль Стрык, які ў тыя гады ўзначальваў віцебскі домабудаўнічы камбінат, узгадывае, што падчас узвядзення 1500 розных спецыялістаў летні начавалі тут. Аб'ект пабудавалі менш чым за год. Здесь было вот на перыяд стройкі много скептыкаў, которые ходили, показывали и говорили о том, что да нет, вот то, что было, то разорили, а нового не построили. И вот Славянский базар в этом году в Витебске не состоится. Объект был без замечаний сдан в эксплуатацию. Ну, а это, что замечаний не было, свидетельствует первые последующие концерты. Дзякуючы грандыёзнай рэканструкцыі з'явілася арт-кафе, добраўпарадкавалі грымёркі для артыстаў. Сама глядзельная зала павялічылася да 6,5 тысяч месцаў. А дах не толькі хавае ад дажджу, але і ўпрыгожвае збудаванне. Вообще, единственный проект на постсоветском пространстве в Европе. Таких покрытий над этим залом нету. Расстояние от фундамента до фундамента 120 метров. Это, посмотрите, ни одной опорной части внутри зала. Это очень такой гениальный, считаю, проект. Фестываль «Славянскі базар» у Віцебску – адзіны ў свеце форум мастацтва, які мае ўласны музей. Тут не толькі гісторыя яго стварэння, а і гісторыя яго канцэртных пляцовак, дзе амфітэатру належыць адно з пачэсных месцаў. І калі ў гэтай экспазіцыі колькасць фотаздымку летняга амфітэатра падлічыць мажліва, то колькасць зробленых на яго фоне фото падліку не паддаецца. Виктор Пралич, Леонид Табола, новини Витебск.